Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашим «Доброго ранку!» Рися, як ми рада знову тебе бачить у нас. Цудовно, що ти завітала до нас у гості. Я так само рада провести гэты ранок разом з вами, Рмал. А яшчэ я падрыхтавалася до нашай сустрэчы. Ой, ти штосьці нам принесла? Я падрыхтавала для вас і наших тэлегледачоў гісторыі пра вельмі незвычайныя дрэвы, Рмал. Гэта цікава, бо на першы погляд я і не ведаю, што ў дрэвах можа быць незвычайнага. Згодная. Калі паглядзець у акно, здаецца, дрэвы ўсе аднолькавыя. Ствол, галінкі. Толькі лісце рознае. Тады, сябры, я вас абавязкова здзіўлю, Рмал. Давай, мы гатовыя здзіўляцца. Каб пазнаёміцца з маімі незвычайнымі дрэвамі, нам трэба адправіцца ў падарожжа. І куди ми накіруємося? Першая кропка нашага маршруту – гэта Японія і Кітай, бо менавіта там расце цукеркавае дрэва, Рмал. Якое дрэва? Цукеркавае, але ж гэта немагчыма. На ім што, сапраўдныя цукеркі растуць? Ну, не зусім сапраўдныя. Зразумела. Яно мае плады, якія нагадваюць цукеркі. Не, цукеркамі ў яго лічацца не самі плады, а ножкі, на якіх яны трымаюцца. Усё цікавей і цікавей знаёміцца з гэтым дрэвам. Гэтыя ножкі на смак быццам разынкі з мёдам. У ежу іх ужываюць адразу, сарваўшы з дрэва, а таксама сушаць і робяць з іх сіроп, Рмал. Ой, як дзіўна! Цукеркі, якія растуць на дрэве, няхай і не сапраўдныя, цуд ды і толькі. А вось наша наступнае дрэва часцей за ўсё сустракаецца на астравах Палінезіі і завецца яно хлебным. На ім што, растуць булкі ды батоны? Ці плады, якія падобныя на булкі ды батоны? Амаль што так. На ім сапраўды растуць плады, і здалёк іх можна палічыць за буханачкі. Але назвалі яго хлебным па іншай прычыне. Я ведаю. Яго плады па смаку нагадваюць хлеб? Не зусім так. Тады нам хутчэй трэба тлумачэнне. На самой справе хлебнае дрэва мае вялізныя плады, якія дасягаюць 30 кілаграмаў. Ого, гэта быццам кавун-гігант. Усё так і ёсць. Памеры гэтых пладоў могуць дасягаць да 1 метра ў даўжыню. Вось гэта буханачка атрымліваецца. Адразу на вялікую кампанію. А чаму яго называюць хлебным, пакуль не зразумела. А ўсё таму, што плады гэтага дрэва не толькі вялізныя, але яшчэ і вельмі пажыўныя. Аднаго маленькага кавалачка чалавеку хапае, каб наесціся. Тады дрэва трэба было назваць эканамічным дрэвам. Сарваў адзін плод і тыдзень у краму не ходзіш, таму што наеўся. Вось так і ёсць, Кася. Да таго ж гэта дрэва яшчэ і вельмі ўраджайнае. Яно можа карміць сям'ю увесь год. Таму яго і назвалі хлебным. Не дрэва, а нейкая пякарня. А ў мяне ёсць яшчэ адно незвычайнае цікавае дрэва. І што за яно? Відаць, якое-небудзь каўбаснае? І гэта правільна, Кася, Рмал. Рыся, ты, відаць, жартуеш. Не, такое дрэва сапраўды ёсць. І расце яно ў Афрыцы. Навукоўцы, праўда, называюць яго кігелія доўгая. І на ім вісяць сапраўдныя каўбасы, якія можна пакласці на хлеб і атрымаць бутэрброд. Вядома, не. Дрэва далі такую назву з-за доўгіх пладоў, якія нагадваюць каўбаскі. Цікава, а якія яны на смак? Гэтыя каўбаскі нельга ўжываць у ежу. Для людзей яны атрутныя. Ну вось! А назва дрэва быццам на абед запрашае. Абед з яго пладоў не атрымаецца, але мясцовыя жыхары навучыліся рабіць з іх лекі. Сродкі для лячэння скуры, мазі ад запаленняў і нават касметыку, Рмал. Цікава, чаму гэта дрэва не назвалі, напрыклад, аптэчным? Ці дрэва айбаліт. Відаць, трэба ехаць у Афрыку, каб знайсці адказ на гэта пытанне. Але спачатку я прапаную адправіцца ў мультыплікацыйнае падарожжа. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся.
Кася, што гэта за справа? Ты чаму каркаеш? Відаць, вырашыла вывучыць мову варон. Не зусім вывучыць. Просто цікава, як вароны размаўляюць, калі яны ведаюць толькі одно слово. Можа, і одно слово, але колькі ў гэтых птушак інтанацый? Згодна, Глеб. Лесік бы нам пра іх усё расказаў, Рмаў. А ён і раскажа. Мы якраз падрыхтавалі з ім апавяданне пра самых вядомых і крыклівых птушак. Пра варон! Тады запрашаю ўсіх паглядзець і паслухаць. Варона ўваходзіць у сямейства птушак, якія яшчэ называюцца крумчаковыя. Сярод якіх знаходзяцца ігракі, і галкі, і нават сойкі. Усе яны маюць падобныя рысы, але вароны выдзяляюцца сваёй незвычайнай разумнасцю і здольнасцю адаптавацца да розных умоў. А яшчэ вароны вельмі сацыяльныя птушкі. Яны жывуць у групах, дапамагаюць адзін аднаму і нават гуляюць разам. Вучоныя вызначылі, што вароны могуць пазнаваць сябе ў люстэрку, што з'яўляецца прыметай высокага інтэлекту. Таксама яны здольныя запамінаць твары людзей. Калі чалавек быў добры да птушкі, яна будзе яго памятаць і адчуваць давер. А калі хтосьці зрабіў вароне шкоду, то яна будзе яго баяцца і нават папярэджваць іншых сябровак. Яшчэ адна асаблівасць гэтых птушак, што яны вельмі добра могуць імітаваць розныя гукі, нават і голас чалавека. Вароны вельмі знаходлівыя. Напрыклад, карыстаюцца рознымі прыстасаваннямі, калі трэба дастаць ежу. У многіх культурах вароны лічацца сімваламі мудрасці і ведаў. А яшчэ яны вельмі часта сустракаюцца ў казках, апавяданнях і легендах. У нашай краіне вароны і крамчукі жывуць амаль што на ўсёй тэрыторыі. Больш за ўсё ім падабаецца сяліцца ў парках, лясах, на ўскрайку населеных пунктаў і ў сельскай мясцовасці. Ласуюцца гэтыя птушкі рознымі пладамі, ягадамі, насеннем і насякомымі. Але падчас голаду могуць знаходзіць ежу і сярод харчовых адходаў. Вароны адны з тых птушак, якія не адлятаюць у вырай, а ўсё таму, што яны добра прыстасаваны да нашых зімовых умоў. Які ж цікавыя і разумныя гэтыя птушкі. Вось табе, Кася, і кар. Згодная. І разумная, і знаходлівая, і лёгка да ўсяго прыстасоўваюцца. Дзякуй, Кася, вам з Лесікам за такое цікавае апавяданне, Рмаў. А зараз я прапаную паглядзець мультфільм. Сябры, вось калі я вам скажу, што існуе такая цыбуліна, якая цвіце так, што яе прыгажосці нават ружы могуць пазайздросціць, вы мне паверыце? Многія кветачкі лічацца прыгажэйшымі за ружы, але каб цыбуліна, відаць, тут ёсць нейкі падман, Рмаў. Калі успомніць цыбуліну на грацы, то яна вельмі прыгожа цвіце. Але ж ружа самае галоўнае прыгажунне ўсіх садоў. Вось якія вы разумныя. На самой справе гэта цыбуліна ветачка, якая завецца амарыліс. Вось паглядзіце на такую прыгажосць. О, якія буйныя і маляўнічыя кветачкі. Глядзела б на іх бясконца і любавалася, Рмаў. Дзе можна сустрэць такі кветкавы цуд? Напэўна, у якой-небудзь далёкай краіне. А вось і не. На самой справе кветачкі амарылісу лічуцца аднымі з самых непераборлівых. Яны растуць у розных месцах і нават у хатніх умовах. Дзіўна, такія прыгожыя і непераборлівыя. Дзіўна тое, што гэтыя цыбуліны могуць расці і цвісці нават зусім без вады і глебы. Як? Гэта ж немагчыма. Я думаў, у кожнай раслінцы патрэбна вільгаць і глеба. А ўсё таму, што аматары кветачак прыдумалі, як абысці гэтае правіла. Цікава даведацца, як жа так атрымалася? Давайце глядзець разам. Амарыліс – гэта цыбульная расліна. Значыць, у зямлі ў яе не карэньчыкі, а вялікая цыбуліна. Так, гэта мы ўжо зразумелі. Дык вось, гэта цыбуліна захоўвае ў сабе запас пажыўных рэчываў. Таму расліна можа доўгі час спаць, а потым раптам заквітнець. А кветкі ў яе вялікія, часам да 20 сантыметраў. Але як жа яна трывае без вады і глебы? Каб
каб зрабіць гэту кветачку з такой суперздольнасцю, яе цыбуліну запячатваюць у воск. Ён і дапамагае ёй быць непераборлівай. Як цікава. Амарыліс быццам кажа нам, што сапраўдны цуд можа адбывацца ў самых розных умовах. Галоўнае, каб заўжды свяціла сонейка. І каб навокал было цяпло і ў душы, тады кожны з нас будзе па-свойму квітнець. І я прапаную замацаваць гэты добры і кветкавы настрой мультфільмам. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся да нас, РМАУ. Дзяўчынкі, які цікавы і прыемны ранак у нас атрымаўся. І як цудоўна, што Рыся завітала да нас у госці. Аднак надышоў час развітвацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, жадаем вам добрага настрою, цёплых прагулак і захапляльных гісторый, РМАУ. Ну, а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!